А чё ты разговариваешь на русском? Гэта тое пытанне, якое мне задаюць расчысты амаль пад кожным відэо, якое набрала больш за 1000 праглядаў. Вы іх звычайна не бачыце, я баню расчыстаў. Аднак я падумаў, што гэта пытанне можа таксама цікавіць і маю аўдыторыю. Усім прывітанне, на сувязі з Jackson Gamer. Уключайце субтытры рускія, украінскія, японскія, англійскія, або калі у вас ёсць праблемы са слыхам, уключайце беларускія. Сёння мы крыху пагаворым на гэтую тэму. Чаму твоє відео на расійскай мове? Для беларусаў не будзе сакрэтам тое, што я зараз раскажу. Аднак менавіта гэта стала асноўной праблемай. Русіфікацыя Беларусі. Гэта можна назваць так. У Беларусі дзве дзяржаўныя мовы. Беларуская і руская. Аднак адна дамінуе над іншай. Адукацыя, афіцыйныя дакументы, усё вакол вас у Беларусі на расійскай мове. Вы літаральна не зможаце нікуды паступіць без ведання рускай мовы. Беларускую мову, прынамсі ў мой час, можна было сустрэць толькі ў кніжках па беларускай мове і літаратуры, а таксама ў вёсках. Менавіта гэта стала прычынай таго, што я не змог запомніць сваю мову, хаця заўсёды яе ведаў лепш, чым рускую мову. Чаму раней не было беларускай мовы ў якасці субтытраў? Хто падпісаны на мяне даўно, ведае, што раней былі пераклады толькі на англійскую і японскую мовы. Раней я не задумаўся наконт дадання беларускай мовы за першай прычыны, пра якую я казаў раней. Аднак пра даданне украінскай мовы я задумваўся даўно, але банальна было лянота дадаваць новыя мовы, бо баяўся вылічэння працы над відэа. Але ўсё змяніла дзве рэчы. Першае, гэта аўтаматычны перавод субтытраў на YouTube, што значна спрасціла жыццё і паскарочыла час працы над відэа. Другое, гэта маё і вашае жаданне вярнуць да жыцця родную мову, беларускую мову. Ці будзеш ты здымаць на беларускай мове? Так, вядома так. Я хачу цалкам перавесці канал на беларускую мову як асноўную мову відэа. Аднак спатрэбіцца час, бо я вельмі дрэнна памятаю беларускую мову, я не магу свабодна размаўляць на ёй. І нават тэкст для гэтага відэа быў напісаны і адрыгаваны, каб не было памылак. Але так, я ўжо пра гэта казаў у сваім тэлеграм-канале, паўтару для ўсіх маіх гледачэй. Я буду размаўляць на беларускай мове на сваім канале. Чакайце, я пастараюсь хутчэй. Што ж, вось такое выйшла незвычайнае гутарковае відэо. Спадзяюся, я адказаў на магчымыя пытанні. Калі ты беларус, пішы, што для цябе стала перашкодай для вывучэння ўласнай мовы. Ці будзеш ты яе вучыць. Ну, усім дзякую за перагляд. Усім удачы, усім пакуль-пакуль. Слава Украіне і жыве Беларусь.